колькасць мігрантаў, якія спрабуюць нелегальна трапіць у еўразвяз праз Беларусь, рэзка скарацілася пасля папярэджання ад Кітаю. Гэтак за мінулыя сотні на польскай мяжы зафіксавалі толькі 20 такіх выпадкаў, у той час як у мінулы аўторак 150. Аб'ектыў Віталь Бабін, вітаю гаспадарства, што яшчэ сёння ў нас. Рэпетыцыя пры любым надвор'і, як лукашэнкаўцы рыхтуюцца да параду на 3 ліпеня. То есть техника еще не воюет, она стоит в спокойствии и уже сломана. То есть, чтобы просто мы понимали уровень белорусской армии. Наганяе страху кожны дзень, Лукашенко зноў заявіў, што Захад вельмі хоча ўцягнуць Беларусь у вайну з Украінай. Що нам дає? Што нам дае вайна супраць Беларусі? Гэта рытарычнае пытанне. Паламаныя дрэвы і вуліцы, якія ператварыліся ў рэкі, непагадзь на Віцебшчыне і Меншчыне нарабіла шмат непрыемнасцяў. Лукашенко пераймае традыцыі паўночна-карэйскага рэжыму, ядравыя боегалоўкі прадэманструюць вайскоўцы на заўтрашнім парадзе, прысвечаным Дню незалежнасці. Што праўда, пагрозлівыя яны будуць толькі з выгляду, бо пустыя ў сярэдзіне. А яшчэ лукашэнкаўцы рэпетуюць парад у любое надвор'е і старанна хаваюць ад грамадскасці паломкі вайсковай тэхнікі, што мае быць сімвалам беларускай абароназдольнасці. Юлія Цяльпук. На вайсковым парадзе ў Менску запланавалі прадэманстраваць ядравыя боегалоўкі, а дакладней іх імітацыю. Знакі радыяцыйная небяспека па-расейску нанеслі учора на Іскандэры, паведаміў Белсату блогер Артём Шапараў. Што да іншай тэхнікі? Вот они проводили тренировочный парад, и Тор не доехал, сломалась оса, вышла из строя рулевое. В общем, понимаете, да? То есть техника еще не воюет, она стоит в спокойствии и уже сломана. То есть, чтобы просто мы понимали уровень белорусской армии. 29 чэрвеня і 1 ліпеня вайскоўцы рэпетавалі парад, у якім возьмуць удзел 6 тысячаў чалавек і больш за 300 адзінак тэхнікі. Жаночы склад кінулі маршаваць, нягледзячы на залеву. Мокрая усмешкі на тварах і каментар «Надвор'е не замінала» меліся пераканаць Александра Лукашэнку, што Міністэрства абароны за цаной не пастаіць. А гэткіх нашчадкаў перамогі робяць з выхаванцаў дзіцячых садкоў. У міліцэйскім камуфляжы з шаўронам арляняты малыя маршавалі перад кіраўніцтвам адміністрацыі партызанскага раёну Менску. Камандаваў парадам хлопчык на электрамабілі. На прапагандысцкіх кадрах усё прыгожа. Але калі ўзяць шырэй, пабачым глыбока паточаны металічнымі вусенямі асфальт. Штогадовы побочны эфект паказнога шоу-рэжыму. Сёлетні парад будзе каштаваць бюджэту да 10 мільёнаў долараў, кажа Артём Шапараў. 10 миллионов долларов, вы понимаете, сколько мы можем пенсионерам за это дать, сколько мы можем дать ветеранам войны. То есть вместо банальной показухи, непонятно для чего и для кого, мы тратим деньги, он тратит деньги впустую. То есть, по сути, что мы имеем? Практически 4 года, 3,5 года Лукашенко по всей стране держит военку в усиленном режиме, тратя постоянно наш ресурс. Потом мы спрашиваем, почему цены такие дорогие? Потому что военным надо кушать, заправлять танки, самолеты и вертолеты. З 2020 года Мінабароны і міліцыя сапраўды не выходзілі з баявога рэжыму. Адныя за другімі вучэнні і часцей, чым калікольвек, атрыманне дзяржаўных узнагародаў. Чарговыя медалі учора і сёння раздавалі міністр абароны Віктор Хрэнін і вярхоўны галоўнакамандуючы. Силовики, как настоящие атланты, держат на своих плечах чистое небо нашей страны. И обязательно удержит. Любімае свята Лукашэнкі ўжо заўтра. Вось толькі стаўленне да ўсяго, што адбываецца, далятае да сацыяльных сетак ад смелых менчукоў. Кіраўнікі дзяржаўных арганізацыяў заахвочваюць працаўнікоў да ўдзелу добраахвотна прымусова ці нават прэміямі. Наша Ніва даведалася, што сталічны цэнтр маці і дзіця выплаціць заяўку 3 базавыя. Гэта ж абязалаўка лукашэнкаўская, мы ж все ведаем, што людзі прыходзілі на канцэрты, чакалі, пакуль паставіць галочку, што яны прыйшлі і сыходзілі. І ўжо даўно у Менску, напрыклад, наколькі я памятаю, мои ўсе сябры, все гэтыя дні святочныя, так званыя,
выкарыстоўвались для того, каб попросту выкарыстаць выходныя, які далі людзям кудысьці паехаць на лецішча, на прыроду. Пры гэтым вырвацца з Менску ў той выходны не так проста. У цэнтры гораду будуць перакрытыя дзясяткі вуліцаў, па якіх пройдзе шэсце беларускіх вайскоўцаў і гасцей з краінаў АДКБ і Кітаю. Былы дэсантнік Сяржук Кідышка адзначае. Хто прыїжджаў на парад, хто хадзіў, я не ведаю. Ведаеце, такое ўражанне, што гэта было дзве розных Беларусі. Вось якая адная на салютах п'яная танчыла, а другая Беларусь попросту працягвала жыць сваім жыццём насуперак гэтай дзяржаве. Так было да падзеяў 2020-го і так ёсць цяпер. Адно ўжо без тых, хто не вызначыўся, і без публічных выказванняў жыхароў тае другое Беларусі, якая працягвае жыць насуперак рэжыму. Юлія Цельпук, Белсат. Захаду, цытата, «просто не терпится уцягнуць Беларусь у военные разборки». Про гэта Лукашенко заявіў падчас перамоваў са спікерам Дзярждумы Рассіі Вячеславам Володиным. Паводле Лукашэнкі, гэта нібыта трэба, каб расцягнуць беларускія войскі ўздоўж мяжы з Украіною. Дыктатар мяркуе, што такім чынам гэта зробіць немагчымым супраціў беларусаў і, цытата, давядзе сітуацыю да такой ступені, што ўвесь свет здрыганецца. Сама вечны кіраўнік падкрэсліў, сітуацыя вельмі сур'ёзная і расслабляцца нельга. Этой заяве Лукашэнкі папярэднічала інтэрв'ю кіраўніка Генеральнага штабу Беларусі Паўла Муравейкі прапагандыстам з ОНТ, у якім чыноўнік абвінаваціў Украіну ў сцягванні войскаў да мяжы з Беларусю. У сваю чаргу прэс-сакратар Пуціна назваў такія дзеянні ЗСУ праблемою Москвы. Це абсолютно очевидно, що подібна війна Абсалютна відавочна, што такая вайна, такое развіццё сітуацыі для Беларусі будзе надзвычай негатыўным. Гэта трэба разумець. Украіна аб'ектыўна не зацікаўленая ў баявых дзеяннях супраць Беларусі, бо яны павялічаць фронт больш як на 1000 кіламетраў. Мы маем і так дастаткова сур'ёзныя праблемы з Расіяй, каб яшчэ думаць пра вайну з Беларусю. Ну навошта? Што нам дае вайна супраць Беларусі? Гэта рытарычнае пытанне. Украіна ніколі не мела агрэсіўных намераў супраць іншых дзяржаваў. Тым больш супраць дзяржавы, кіраўнікі якой нам абяцалі, што могуць прыехаць ва Ўкраіну толькі на трактары, а не на танку. Але атрымалася зусім інакш. Лукашенка стаў на шлях падтрымання авантурызму Пуціна. Гэта і ядравы шантаж, і перакідванне расійскіх войскаў, і інфармацыйная істэрыя. Гэта ўсё скіраванае на тое, як я думаю, каб стварыць сітуацыю, пасля якой Расія можа з беларускай тэрыторыі выкарыстаць тактычную ядравую зброю супраць нейкай краіны НАТО і пакінуць гэта за Беларусю. Гэта павелічэнне градуса. Я скажу так, мы ў сітуацыі, калі чакаем, што нам прыгатуюць гарбату, а могуць прыгатаваць старку. Гэта вельмі сур'ёзны выклік для беларускага грамадства. Ці гатовыя беларусы стацца не назіральнікамі, а ўдзельнікамі вайны? Гэта пытанне, на якое сёння ні ў кога няма адказу. З-за кратаў на шпітальны ложак палітвязень Ігор Аліневіч трапіў у больніцу ў Калядзішчах, паведамілі ў фондзе «Краіна для жыцця». Падрабязнасці пакуль невядомыя. Як невядома пра стан здароўя палітвязня Рыгора Кастусёва. З-за кратаў ён не піша ўжо 2 месяцы. Ягоная сям'я адзначае, раней такога вялікага перапынку ў ліставанні не было. Працяг тэмы ў наступным матэрыяле. 2 месяцы ў няведанні. Родныя палітычнага вязня Рыгора Кастусёва, які адбывае за кратамі 10гадовы тэрмін, не атрымліваюць ад яго лістоў з пачатку траўня. Апошняя паштоўка, нават не ліст, была 9 траўня з віншаваннямі да дня народзінаў ягонай жонкі. Але бачна, што ў яго вельмі вялікія праблемы з ліставаннем, бо лісты яму не даходзяць. Бывае, піша, што не атрымаў адказу, таму пішу зноў. Таму апошнія лісты былі больш перапісваннем аднаго і таго ж. Рыгора Кастусёва асудзілі ў межах гэтак званай справы аб змове з мэтаю захопу ўлады ў верасні 2022 года. За кратамі ў былога старшыні партыі БНФ пачаліся праблемы са здароўем. У яго выявілі анкалагічнае захворванне, а сёлета ў сакавіку Рыгору Кастусёву зрабілі аперацыю. У змове з мэтаю захопу ўлады, між іншым, рэжым прызнаў вінаватымі і фігурантаў гэтак званай справы аналітыкаў Ціханаўскай. А яшчэ ў распальванні сацыяльнай варожасці і закліках да санкцыяў. 20 асобам лукашэнкаўскі суд прызначыў ад 10 да 11,5 гадоў зняволення. Гэта справа закранае амаль, не скажу, што ўсіх публічных экспертаў, не, але вялікую частку беларускай экспертнай супольнасці, тому што яна ў нас, на жаль, невялікая.
Я не ведаю, па якім прынцыпе гэта ўключалася. Можа, на той момант, калі там следчым гэта прыйшло ў галаву, мы былі найбольш вядомыя, або там апынуліся не ў тым месцы, не ў той час. Крымінальную справу аналітыкаў Ціханаўскай разглядалі ў межах гэтак званага спецыяльнага вядзення. Прысуды таксама выносіліся завочна, бо ўсе 20 фігурантаў за межамі Беларусі. Ёсць значна большая колькасць людзей, якія знаходзяцца ў жудасных умовах і не віртуальна тэрміны атрымоўваюць, а рэальна тэрміны атрымоўваюць, сядзяць у вязніцах, таму я б не перабольшваў гэтую падзею. Выракі фігурантам не набылі моцы, іх можна абскардзіць. Нібыта абнадзеялі ў Генеральнай пракуратуры. Аднак практыка такіх справаў у сучаснай Беларусі паказвае, на апеляцыю разлічваць не варта. Іншая рэч прыцягваць увагу да дзеянняў рэжыму на міжнароднай арэне. Колькі я жыву ў Штатах, цікавасць да гэтага кейса ёсць, і у прадстаўнікоў абедзвюх палат Кангрэса і у мясцовых журналістаў. Таму зараз я намагаюся прасоўваць менавіта больш шырокі кейс Беларусі, прыцягненню увагі да зняволеных і так далей. Праз 1,5 тыдня будзе 3 гады, як рэжым трымае за кратамі нобелеўскага лаўрэата Алеся Бяляцкага. Пра некаторыя ўмовы, у якіх перабывае палітычны вязень, паведаміла Радыё Свабода са спасылкаю на свае крыніцы. Гэтак Алеся Бяляцкага пазбавілі перадачаў, прычым з волі яму нельга даслаць нават лекі. Ірына Юрыва, Белсат. Сёння Лукашенко таксама анансаваў вызваленне асобных палітычных вязняў. Гаворка пра цяжка хворых вязняў у беларускіх турмах. І першую чаргу Лукашенко звярнуў увагу, што гэта можа закрануць тых, хто хворы на рак. Так што спадзяемся, што Рыгор Кастусёў, хворы на анкалогію, вельмі хутка зможа пабачыць сваіх родных. Ну а мы працягваем наше выданне. Іншая тэма — спыніць дзейнасць або перарэгістравацца ў юрыдычную асобу. У Беларусі скарацілі спіс дазволеных відаў дзейнасці для індывідуальных прадпрымальнікаў і самазанятых. Адпаведную пастанову распрацаваў Савет міністраў. Дакумент апублікавалі на сайце Нацыянальнага цэнтру заканадаўства і прававой інфармацыі. Гэтак весці ІП здолеюць фізічныя асобы, якія займаюцца разробным гандлем. Гуртавы ў спіс не ўвайшоў, грузавымі і пасажырскімі перавозкамі, некаторымі відамі будаўнічых працаў. Весці бізнес як індывідуальным прадпрымальнікам дазволілі і ў сферах фота і відэаздымак, тэхнічнага абслугоўвання, рамонту матацыклаў і аўтамабіляў, кансалтынгу. Не будзе абмежавання для кандытараў, псіхолагаў, арганізатараў канферэнцыяў і выставаў ды прадстаўнікоў некаторых іншых відаў дзейнасці. Пастанова набудзе моц 1 кастрычніка. Для тых, хто цяпер вядзе ІП і не залучаны ў спіс пастановы, прадугледжаны пераходны перыяд для перарэгістрацыі ў юрыдычную асобу да 31 снежня 2025 года. Закон у пытаннях прадпрымальніцкай дзейнасці Лукашенко падпісаў сёлета ў красавіку. Згодна з ім, урад меўся урэгуляваць працу індывідуальных прадпрымальнікаў. Суседняя Польша яшчэ на паўгода падоўжыла тэрмін выдачы беларусам праязнога дакументу паводле спрошчанага парадку. Падаць заяву на яго атрыманне можна да 31 снежня. Інфармацыю пра гэта са спасылкаю на распараджэнне міністра ўнутраных спраў і адміністравання краіны апублікавалі на сайце польскага ўраду. Разлічваць на атрыманне праязнога дакументу могуць беларусы, якія не маюць беларускага пашпарта, або калі скончыўся яго тэрмін дзеяння. Працэдура бясплатная, умова для атрымання, наяўнасць польскага віду на жыхарства. Дакумент дазваляе мінаць межы краіны, пацвярджае асобу ўладальніка, а дзецям беларусаў, якія нарадзіліся ў Польшы, замяняе пашпарт. Польскія ўлады пастанавілі спрасціць працэдуру выдачы праязнога дакументу грамадзянам Беларусі пасля таго, як у верасні 23-го Лукашенко адмысловым указам забараніў айчынным амбасадам і консульствам за мяжою выдаваць пашпарты і шэраг іншых дакументаў. Да іншых тэмаў замежжа. У кіеўскім шпіталі пасля замаху памёр казахстанскі апазіцыйны журналіст Айдар Садыкаў. Пра гэта паведаміла ягоная жонка Наталья. Удава заявіла, што смерць апазіцыянера на сумленні прэзідэнта Казахстана Касым-Жомарта Такаева. Замах на Садыкава адбыўся 18 чэрвеня ў Кіеве. Іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе.
У Кіеў з неабвешчаным візітам прыехаў прэм'ер-міністр Угоршчыны Віктор Орбан. Гэта першы візіт угорскага лідара ва ўкраінскую сталіцу з пачатку паўнамаштабнага расейскага ўварвання. Апошні раз Орбан з афіцыйным візітам быў у Кіеве ў 2010 годзе, яшчэ ў час кіравання Віктора Януковіча. Угоршчына з пачатку ліпеня і да канца года старшынствуе ў еўразвязе. Я папрасіў спадара прэзідэнта падумаць пра тое, ці нельга пайсці крыху інакш, зрабіць перапынак, прыпыніць агонь і затым пачаць і працягнуць перамовы. Бо спыненне агню магло б забяспечыць паскарэнне тэмпу гэтых перамоваў. Пры гэтым Орбан не павёў ці прапановаў спыніць агонь дзеля перамоваў Уладзіміру Пуціну. Раней афіцыйны Будапешт неаднаразова выступаў за спыненне вайсковага і фінансавага падтрымання Кіева і за перамовы з Крамлём. Угоршчына адзіная з краінаў еўразвязу працягвае кантакты на найвышэйшым узроўні з рэжымамі Пуціна і Лукашэнкі. F-16 ужо блізка. Нідерланды бліжэйшым часам перададуць Украіне першую партыю заходніх знішчальнікаў. Міністарка абароны гэтай краіны ў лісце парламенту зазначыла, што неабходныя экспартныя ліцэнзіі на самалёты ўжо ёсць. З меркаванняў бяспекі яна не назвала дакладных датаў перадачы знішчальнікаў Кіеву, ды іхную колькасць у першай партыі. Раней урад Нідерландаў заяўляў пра гатовасць даставіць Украіне ў межах гэтак званай кааліцыі F-16 24 знішчальнікі і 7 рухавікоў да іх. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі ва ўчорашнім вечаровым відэазвароце выказаў упэўненасць, што знішчальнікі і дадатковыя сістэмы Пэтрыят узмоцняць украінскую сістэму паветранай абароны ўжо цягам ліпеня. Дональд Трамп атрымаў частковы імунітэт ад судовага пераследу. Верхоўны суд ЗША адмяніў рашэнне установы ніжэйшай інстанцыі і пастанавіў, што Трампа нельга прыцягваць да крымінальнай адказнасці за дзеянні на пасадзе і ў межах паўнамоцтваў прэзідэнта. Такім чынам, Трамп атрымаў імунітэт ад пераследу ў межах абвінавачванняў, звязаных са штурмам Капітолію ў 2021. Аднак імунітэт не распаўсюджваецца на абвінавачванні ў дачыненні Трампа як прыватнай асобы. Пастанова Верхоўнага суда значна зніжае імавернасць таго, што працэсы над былым прэзідэнтам у справах аб спробах адмяніць вынікі выбараў 2020 года адбудуцца да сёлетніх выбараў. Дзейны прэзідэнт Джо Байден раскрытыкаваў рашэнне Верхоўнага суда. Гэтая нацыя была заснаваная на прынцыпе, што ў Амерыцы няма каралёў. Кожны з нас роўны перад законам. Ніхто не вышэйшы за закон, нават прэзідэнт Злучаных Штатаў. Але з сённяшнім рашэннем Верхоўнага суда прэзідэнцкай недатыкальнасці гэта прынцыпова змянілася. Сённяшняе рашэнне амаль напэўна азначае, што практычна няма абмежаванняў таго, што можа рабіць прэзідэнт. Гэта прынцыпова новы прынцып і небяспечны прэцэдэнт. Моцныя лясныя пажары ў Сібіры і на далёкім усходзе Расіі. Полымя ахапіла больш за 500 000 гектараў у асноўным у цяжкадаступных горных масівах. Рэжым надзвычайнай сітуацыі ўвелі ў рэспубліцы Тува, Забайкальскім краі і ў Якуціі. Распаўсюду агню спрыяе сухое і гарачае надвор'е. Уласных сілаў для тушэння ў рэгіёнах не стае, і яны просяць дапамогі ў федэральнага цэнтру. Аднак пакуль расійская МНС не спяшаецца перакідваць істотныя сілы за Урал. На чэмпіянаце Еўропы па футболе ў Нямеччыне вызначыліся 6 з 8 удзельнікаў стадыі чвэрцьфіналу. Напярэдадні зборная Францыі ў апошнія хвіліны асноўнага часу вырвала перамогу ў бельгійцаў. На 85-й хвіліне мяч у сваю браму зрэзаў абаронца чырвоных д'яблаў Ян Фертонген. А вось камандам Партугаліі і Славеніі не хапіла і 2 гадзінаў гульнявога часу, каб выявіць пераможцу. Серыя пасляматчавых пенальці сталася сапраўдным бенефісам галкіпера партугальцаў Дыёгу Кошты. Ён адбіў 3 з 3 удараў славенцаў з 11 метраў, і Партугалія крочыць далей. Уладальнікі апошніх 2 пуцёвак у 8 наймацнейшых стануць вядомыя сёння. А 22 гадзіне за месца ў чвэрцьфінале пазмагаюцца Турцыя і Аўстрыя. А 19 гадзіне свой матч распачалі зборныя Нідерландаў і Румыніі. Цяпер ідзе другі тайм. Што ж далеку ў гэтым другім тайме, то ў гэтай хвіліны ён складае 0-1 на карысць Нідерландаў. Змяняем тэму. Другі дзень працягваюцца пошукі 4гадовай Маі Любімцавай. Напярэдадні дзяўчынка выйшла з двара дому ў невядомым кірунку і знікла. Гэта адбылося ў вёсцы Пелішча Камянецкага раёну на Берасцейшыне. Шукаюць Маю вайскоўцы, супрацоўнікі МУС, МНС і мясцовыя жыхары. Да іх далучыліся валанцёры са сталіцы на просьбу
пошукова-ратаўнічага атраду «Анёл». Агулам больш за 800 асобаў. Дзяўчынка выглядае на 4 гады, мае русыя валасы сярэдняй даўжыні і не ўмее размаўляць. Дзіця было ў чорнай майцы дарослага чалавека з надпісам «Рыбак». Мая Любімцева выйшла з дому 1 ліпеня каля 16:30, паведамілі ў берасцейскім аблвыканкаме. Чарговы шторм пранёсся над Беларуссю, ломячы дрэвы, абрываючы правады і зносячы дахі. Сёння ратоўнікі змагаюцца з наступствамі непагадзі, а ў Полацку, які залічваюць да найбольш пацярпелых рэгіёнаў, нават абвесцілі раённы суботнік. Падрабязней пра сітуацыю Ірына Драфічук. Камунальныя службы брыгады электрасетак МНСнікі працавалі сёння ва ўзмоцненым рэжыме. У шэрагу паселішчаў ліквідавалі наступствы шквалістага ветру і моцнай залевы. Залевы з навальніцамі пачаліся ўчора, працягваліся і ўначы. Гэтак у Баранавічах цягам 12 гадзінаў выпала 17 міліметраў ападкаў. Каналізацыя не дала рады адвесці ваду, таму шэраг вуліцаў ператварыліся ў рэкі. Паводле Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, найбольш ад непагоды пацярпелі Полацкі і Вушацкі раёны Віцебскай вобласці, а таксама Барысаўскі і Слуцкі Менскай. Жесть, такую березину согнула. Здоровая ж березина. Плюс 2 машинки там. Парывы ветру падчас урагану сягалі 24 км за гадзіну. Непагадзь пашкодзіла дахі 2 дзясяткаў жылых дамоў, пацярпелі 2 вытворчыя і 1 сельскагаспадарчы будынак. Ратаўнікі зафіксавалі 73 выпадкі падзення дрэваў, каля 3 дзясяткаў з іх ва Ўшачах. У мястэчку ёсць і пацярпелы. Адно з дрэваў упала на мужчыну, які атрымаў траўму галавы. 2 пролета провода на земле. Агулам у Беларусі, паводле Міністэрства энергетыкі, электрычнасць праз стыхію адключалі амаль у 800 паселішчах. Амаль у 130 з іх аднаўленчыя працы працягваліся яшчэ сёння раніцай. Наступствы шторму ліквідавалі 148 аварыйных брыгадаў. Непагадзь не толькі прыпыніла ці запаволіла рух на некаторых дарогах, асабліва мясцовага значэння. Паводле прэс-службы беларускай чыгункі на некалькі гадзінаў спазняліся ў Менск цягнікі віцебскага кірунку. Палёгку залевы прынеслі прыродзе. Калі на мінулых выходных Міністэрства лясной гаспадаркі праз сухое гарачае надвор'е забараняла наведваць лясы амаль ва ўсёй краіне, то сёння забарона датычыць толькі паўднёвага ўсходу, тэрыторыі Гомельскай вобласці. Паводле сіноптыкаў, атмасферны фронт пакідае Беларусь вельмі павольна. Уначы на большай частцы краіны, а заўтра ва ўсходніх раёнах пройдуць дажджы. Месцамі чакаюцца залевы і навальніцы. Тэмпература паветра да 24 градусаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Як мы ўжо і паведамлялі, Лукашенко анансаваў вызваленне з-за кратаў часткі палітвязняў. Далей зацытую дыктатара: шэраг асуджаных праціўнікаў беларускіх уладаў найбліжэйшым часам могуць выйсці на волю, цытуе самаабвешчанага кіраўніка ТАСС. На волю могуць выйсці цяжкахворыя палітычныя зняволеныя, і гэта апошняя інфармацыя ў аб'ектыве ўжо неўзабаве ў праграме «Белсат Зум» з Сергеем Пацасонным. Глядзіце размову і аналітыку. Ну а я, Віталь Бабін, дзякую за аб'ектыў. Да хуткай сустрэчы.